Я думаю, іншага выйсця няма. Калі гасцей настолькі шмат, мы ні ў якую хату не ўлезем. Але што людзі скажуць? Што мы іх на вуліцу выгналі, як сабак? Мало таго, што мы жаніцца вырашылі, на старасці гадоў, пры дарослых дзецях, удовы, так яшчэ ўсіх з хаты выганім, ну. Усё будзе добра, паставім сталы перад ганкам. Хто цепла захоча, хай у хату ідзе там п'е. А рэшта світкі, сярмягі, кажухі надзенуць. А як танчыць пачнем, дык наогул гэты падворак нагрэем, як тую хату. Ага. Глядзі, каб не было, як на вяселлі у Пятра з Анэляй. Калі Тарас з Алесем так нагрэліся, што гумно спалілі. Дык яны ж 3 дні гулялі, а там хочаш, не хочаш, гарэлка вочы засцеле. Ну. А ў нас ужо і ўзрост не той, і здароўе не як у 17 год. Вось, пра здароўе я і кажу. Ты пасадзіш вось тут сваіх аднагодкаў, за сталы, на вуліцы, яны тут і акалеюць. Не такія мы ўжо й старыя. А хіба не грэе нас кроў? Мы ж не паміраць, мы жаніцца сабраліся. Усё будзе добра, ніхто не застанецца незадаволеным. А калі хто і скажа, што мы звар'яцелі, дык нам-то што? Ой, што звар'яцелі, то праўда. Добра, іншага выйсця ў нас няма. Ставім на падворку сталы, але ты сваім гэтым усім сябручкам скажы, што хай апрануцца хаця бы цёпла, сапраўды світы нейкія. А то каго кроў грэе, а каму хутка да брамы на піва. Усё зробім як належыць, усе будуць задаволеныя. О. Ну, калі вот тут вот, трошки правее, можа быць. І літарай П. Так. Мы па цэнтры, як трэпсарыя. З аднаго флангу панцэрны, з другого Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі, якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць, ткаць, а яшчэ я даследую гісторыю беларускай моды. І сёння мы пагаворым пра світкі, традыцыйнае верхняе адзенне беларусаў. Світа, світка, бурнос, сярмяга, латуха, чуйка, казакін, казачына і нават халат. Гэта ўсё беларускія назвы аднаго прадмета адзення, якое насілі і мужчыны, і жанчыны. Зразумела, што ягоны крой і спосабы ўпрыгожвання аздаблення адрозніваліся ад рэгіёна да рэгіёна, але ўсё роўна былі рысы, якія ядналі ўсе світы ў адзінае цэлае. Світка – гэта пра утульнасць, пра цяпло, але, канешне, і пра прыгажосць. Дык што ж гэта за звер такі, світка, сярмяга, чым яна адрозніваецца ад іншых прадметаў адзення? Я пачну свой расповед здалёк, з часоў ранняга сярэднявечча. Навукоўцы пішуць, што світа, як верхняе мужчынскае і жаночае нераспашное адзенне розных слаёў насельніцтва, была вядомая з 11 стагоддзя. І гэта лагічна, бо клімат на тэрыторыі Беларусі і суседніх земляў быў заўсёды даволі суворы, прынамсі, не такі, як у Італіі ці Грэцыі, і мець цёплую вопратку было проста справай неабходнасці. Слова «світа» абазначала ў славян верхняе адзенне наогул, незалежна ад знешняга выгляду, крою. У палякаў, балгараў, сербаў гэта від адзення. У серба-харватаў від тканіны, сукно. У славен адзенне канкрэтнага выгляду. Славянскае слова «світа» паходзіць ад слова «свіць», што азначае найстаражытнейшы спосаб стварэння ніткі і тканіны і паказвае на яго глыбокія карані. Усё кажа на карысць той гіпотэзы, што світу нашыя далёкія продкі добра ведалі і насілі. Але як яна выглядала? Я вас расчарую. Аднавіць дакладна і 100% знешні выгляд раннесярэднявечнай світы немагчыма, таму што ў нас не засталося ніводнага цэлага прадмета адзення, ніводнага цэлага артэфакту, толькі фрагменты. Звычайна рэканструктары ў сваіх працах спасылаюцца на слынную знакамітую так званую світу з Віцебска, але з ёй таксама не ўсё гладка.
Ведаеце, калі я вучылася на юстфаку, у мяне быў навуковы кіраўнік Лявон Владимирович Калядзінскі, археолог. У яго я пісала ўсе свае курсавыя, таксама дыпломную. І вось менавіта Лявон Владимирович у свой час апісаў знаходку, зробленую ў раскопе вакольнага горада Віцебска, якая залягала ў слаях 12-13 стагоддзя і назваў яе умоўна світа з Віцебска. І зараз кожны рэканструктар, які займаецца аднаўленнем ранне-сярэднявечнага строю, спасылаецца ў сваім пашпарце строя менавіта на яе. Але я прачытала ўсе публікацыі, звязаныя з гэтай світай. Таксама я прагледзела ўсе выявы. І я са здзіўленнем знайшла для сябе, што світа, яе знешні выгляд, не супадае з яе славесным апісаннем у навуковай працы. Што ж гэта за світа такая? У чым яе адметнасць, унікальнасць і непраўдзівасць? Я чула сябе ледзьве не Шэрлокам Холмсам і спяшаюся падзяліцца з вамі сваімі высновамі. Што мы бачым у публікацыі? Я зачытаю. Канструктыўна старажытна-руская світа, мяркуючы па яе фрагменце, знойдзеным у Віцебску, мела тунікападобны крой, доўгія рукавы і была распашной. Апраналася яна праз галаву, у сувязі з чым на грудзях мела глыбокі да пояса разрэз, які зашпіляўся на вялікія касцяныя гузікі або металічную зашпільку. Як і астатнія часткі мужчынскай верхняй вопраткі, світа падпяразвалася поясам. Паглядзіце, калі ласка, на здымак артэфакта. Дзе тут сталёвыя ці драўляныя гузікі? Дзе тут распашны крой да пояса? Я не ведаю. Але ў сувязі з гэтым у мяне ёсць адна гісторыя. Калісьці пад кіраўніцтвам Лявона Владимировича, які ўласна і пісаў гэты артыкул, гэтую публікацыю, мы капалі замкавы роў у слаўным горадзе Капыль. І туды прыехалі журналісты, і Лявон Владимирович з імі пажартаваў. Ён сказаў, што ў замкавым рове знайшлі заклёпку ад ладдзі вікінгаў, а гэта значыць, што там плавалі дракары. Зразумела, што гэта быў жарт для абазнаных людзей, якім зразумела, што ў плыткім замкавым рове немагчыма плаваць з дракарам. Але журналісты, на жаль, гэтага жарту не зразумелі. І так усё пайшло ў рэпартаж. Можа быць, тут таксама мае месца такога кшталту жарт, ці, як кажуць, рофл. Так ці іначай, я пры сваіх рэканструкцыях не магу кіравацца менавіта гэтай публікацыяй. Я арыентуюся ў асноўным на этнаграфічныя матэрыялы, а таксама на кафтаны эпохі вікінгаў, калі займаюся аднаўленнем світаў ранняга сярэднявечча. А гэтых артэфактаў напраўду багата. І зараз я хочу вам паказаць, якім чынам можна пабудаваць крой, падобны кшталту світы, архаічнай, распашной. Гэта вельмі проста. Дастаткова валодаць толькі базавымі навыкамі кройкі і шытва. Кожная світа складаецца з некалькіх дэталяў, і яны заўсёды кроюцца па прамой. Ніякіх крывых ліній. Гэта ўсё абумоўлена тым, што старадаўнія і не зусім старадаўнія майстры эканомілі кожны лапік тканіны. Ні адзін кавалачак сукна ці іншага любога палатна не выкідаўся, таму што гэта было вельмі дорага. Таму світа кроілася, па сутнасці, з прамавугольнікаў і трохвугольнікаў. Пярэдняя частка світы складаецца з двух прамавугольных кавалкаў. Задняя частка кроецца з аднаго прамавугольнага кавалку. Рукавы. Я вас, можа быць, здзіўлю, але скажу, што часцей за ўсё рукавы не кроілі паводле шырыні мужчынскай ці жаночай рукі. Іх кроілі сыходзячы ізноў жа з шырыні палатна. Калі палатно шырокае, то рукавы таксама будуць шырокія. Калі палатно вузкае, то бывала так, што нават надставлялі некалькі кавалкаў разам і сшывалі іх паміж сабою. І часам, калі мы глядзім на якія-небудзь ілюстрацыі, карцінкі, можна здзіўляцца, што проймы рукавоў даходзяць ледзьве не да пояса, то бок рукавы настолькі шырокія, што ніжняя іх частка бывае вось тут. Але гэта нікога не бянтэжыла, таму што самае галоўнае – гэта эканомія. Калі ў нас рукавы настолькі шырокія вось тут, то імі будзе нязручна карыстацца пры ўмове таго, што мы іх не зашыем вось тут. Ну, каму будзе зручна хадзіць вось такімі шырачэзнымі рукавамі? Таму часта іх трошкі адкроівалі і прыбіралі вось тут гэтую агромністую шырыню. Таму нашы рукавы на нашым умоўным эскізе будуць выглядаць прыкладна вось так. Яны ў мяне атрымаліся зусім нераўназначныя, але майце на ўвазе, што тэарэтычна гэта дзве раўназначныя часткі. І застаецца зусім дробязь. Па-першае, каўнер. Часта світы рабілі з каўнерам. Сучасныя каўняры крояцца вось такім вось
паўкружжам. Традыцыйныя каўняры – гэта проста палоска сукна. Прамая і доўгая, якая б ахінала ўсё нашае горла. Для гэтага мы трошкі робім вось тут такую проймачку і вось тут вот. І ўстаўляем наш каўнер па коле. І засталося дробязь. Засталіся вось гэтыя нашыя вусы альбо кліны. Гэта трохвугольны кавалак тканіны, дакладней 2 кавалкі тканіны, якія ўстаўляюцца вось тут. Я іх паказваю зараз 4 часткамі, але часам бывае так, што гэты клін не быў разрэзаны пасярэдзіне, таму агулам это магла быць вось такая дэталь. І ўсё, наша світа гатовая. Дзеля таго, каб я магла зняць меркі, я папрашу сюды свайго сябра, паплечніка, аднадумца Васіля. Пачнем, напэўна, з даўжыні, і тут, ведаеш, все залежыць ад твайго ўласнага жадання. Як ты хочаш, пакарацей ці падаўжэй? Можа быць, падаўжэй. Падаўжэй. Цудоўна. Пачынаем мераць заўсёды, паверніся, калі ласка, Васіль, ад таго месца, дзе ў нас спіна пераходзіць у шыю. Вось ад таго той часткі хрыбетніка, якая трошачкі выпірае, таму што гэта самая верхняя кропка нашай спінкі. Няхай я табе, напрыклад, зраблю світу даўжынёй 114 сантыметраў, плюс прыпускі, пакуль яно там трошкі падкладзецца, будзе 120. Я думаю, што нармальна. 120 сантыметраў у нас будзе задняя частка і 2 пярэднія. Гэта даўжыня. Далей шырыня. Ты у нас мужчына хоць куды, таму я думаю, што шырыня тваіх плеч вызначыць шырыню ўсёй світкі. Тут у мяне 58. Калі мы зробім 60 сантыметраў шырыню, то гэтага будзе акурат супер тое, што трэба. 60 сантыметраў. Калі шырыня задняй полачкі у нас будзе 60 сантыметраў, то, напрыклад, шырыня 2 пярэдніх полачак можа быць 40 сантыметраў знізу і 35 сантыметраў зверху, каб яны трошкі заходзілі адна на адну, каб табе было цёпла. Далей, па сутнасці, вельмі мала што засталося намераць. Каўнер. Каўнер вельмі проста, толькі, калі ласка, не душыце таго, каму вы робіце світу. Усё мусіць быць свабодна, камфортна, каб чалавек мог і паварушыцца, і шыю павярнуць як трэба. 47. 47, але з прыпускамі няхай будзе ўсе 50. І рукавы. Выцягні, калі ласка, руку вось так. Шырыня твайго рукава мусіць быць не меншай за 56 сантыметраў. Мы памятаем, што світа – это традыцыйная рэч, тут няма ніякіх проймаў і няма так, як у вадалазцы Васіля, каб все вельмі моцна прылягала. Мусіць быць свабодна, камфортна, добра. Я бы нават дала трохі болей. 62, напрыклад. Я думаю, будзе дастаткова. 62. Шырыні. Запясце. Просто опусти руку, калі ласка. Расслабься. Так. Шырыня твайго запясця, ну, у арыгінале 21, але каб табе ізноў жа было камфортна, мы зробім 10, 29, ну, 30. Чым мне падабаецца традыцыйны крой, што ў ім заўсёды можна даць сабе волю. І даўжыня рукава. Руку трэба апусціць, расслабіцца, нічога такога не рабіць. І лепей за ўсё мераць, ведаць, як моя бабуля казала, лепей адрэзаць потым, чым не дарэзаць на пачатку. Таму я мераю прыкладна ад лініі, дзе пачынаецца рука, ад пляча, і да касцяшак пальцаў, трохі вышэй за касцяшкі. У мяне атрымліваецца 65 сантыметраў. Вось даўжыня гэтага рукава будзе 65. Засталося апошняе. Кліны. Кліны, у прынцыпе, можна зрабіць з таго, што засталося. Калі у вас ёсць пэўны кавалак тканіны, то, хутчэй за ўсё, калі вы скроеце ўсё астатняе, у вас акурат застаецца тканіна на кліны. Але калі у вас тканіны зашмат, і вы можете сабе дазволіць туды-сюды неяк аперировать лічбамі і метражом, то, в прынцыпе, прылеганне свабоднае і добрае у нас атрымліваецца тады, калі мы ў мужчынскай світцы робім вось у складзеным выглядзе прыкладна такі клін, такі вуз. І гэта у нас 42 сантыметра. Для роўнай колькасці няхай будзе 45. І
І даўжыня вуса, даўжыня кліна вымяраецца ад таліі да таго месца, дзе ў нас світка будзе заканчвацца. 70 сантиметраў. Вуаля! Калі захочаш світку, то я ўжо ведаю памеры. Дзякую, вялікі Васіль, за дапамогу, а вы таксама можете скарыстацца маімі парадамі і зрабіць світку сабе, будзе цёпла і прыгожа. Здавалася б, світа даволі утылітарны прадмет адзення, абы было цёпла. Кроецца яна таксама вельмі проста. Колеру амаль заўсёды нейтральнага, альбо белага, альбо шэрага, альбо карычневага. Дарэчы, пра колеры. На паўднёвым усходзе Беларусі пераважаў белы колер, сярмяг і світ, а на паўночным захадзе шэры. Гэта тлумачыцца вельмі простым чынам. Справа ў тым, што на паўднёвым усходзе разводзілі авечак з белай воўнай, а на паўночным захадзе з шэрай. А вось чорныя світы сяляне амаль не насілі. Хаця, як адзначаў этнограф Галымбёўскі, яшчэ ў 17 стагоддзі сярод шляхты набыла распаўсюд вопратка чорнага колеру, але сяляне яе не насілі. Казалі нават, што селянін можа наблізіцца да чорнага колеру, але ніколі не мае права яго насіць. Гэта знайшло адлюстраванне нават у народных песнях. Захавалася вясельная песня, дзе дзяўчына не хоча шляхціча ў чорных чарнінах, а аддае перавагу чалядзіначку у белай сярмяжцы. Счастливый человек, а? Ось так бывает в житті, так пригодно, прекрасно. Бабусь, дякую. Ой, пішов. Ну ти як? Нічога, гумно пакуль не паліць, то добра. Не замерзла? Світка грэе, нормально. Ой, а шкода. А я думав, тобі холодно. Ну то у меня ручки змерзли. И ветрик по плечах гуляет. Ой, смешная ты. Жонка. Ай, з'їм дурак. Ой, зараз і з'їм ворог. Канешне, самае галоўнае, каб было цёпла. Але не толькі. Нашыя продкі, як і мы зараз, надавалі вялікую ўвагу эстэтычнаму складніку ў любой вопратцы. Мне нават часам падаецца, што мы меней замарочваемся. Апрануў пухавік, цёпла, зручна, пабег па сваіх справах. А раней нават верхняя вопратка ўпрыгожвалася так, што зараз яна часам з'яўляецца экспанатам музея. Як упрыгожыць світку? Якія ёсць лайфхакі, сакрэты і, самае галоўнае, традыцыйныя асаблівасці аздаблення? Час вярнуцца ў майстэрню. Часам, на жаль, некаторыя думаюць, што беларуская традыцыйная вышыўка – гэта толькі крыжык. Зразумела, гэта не так. Я распавядала пра розныя віды вышыўкі яшчэ ў самым першым выпуску «Ніткі зоркі». Так ці іначай, нават калі вельмі хочацца, крыжыкам світку не вышыеш. Увогуле, вышываць па сукне – гэта не па палатне. Лепей карыстацца напарсткам, бо іголка часта ідзе цяжка, можна нажыць мазалі, нават пракалоць пальцы. Упрыгожванне ў верхнім адзенні часта абумоўлены кроем. Вышыўка ішла па канце крыся, рукавоў, каўняра, кішэняў, а часам магла замяняцца аплікацыяй са скуры ці сукна іншага колеру. Світкі з фалдамі і адразной спінкай часам упрыгожваліся машыннай вышыўкай, але такі спосаб быў даступны далёка не ўсім, бо дорага. Але найбольш арыгінальна упрыгожвалася верхняе адзенне на палесі, дзе была вядомая світа з вусам, як у мяне. Тут падобны тып адзення, дарэчы, называўся сярмяга. У ёй упрыгожваліся не толькі каўнер, ніз рукавоў, крысе, а абавязкова абшываліся і бакавыя кліны. Каб яны тырчэлі ва ўсе бакі, іх згіналі і шчыльна прышывалі месца згіну, падклаўшы нават часам са споду кавалкі палатна. Па краях дэкаратыўнай прашыўкі мацаваліся пампоны, кутасы. Такую світку з вусам адносяць да самага распаўсюджанага і старажытнага беларускага крою. І ўрэшце, пасля складанай, але вельмі цікавай працы мы атрымліваем унікальную рэч, такі сабе беларускі
от кутюр, дзе стрыманасць і сціпласць крою спалучаецца з багаццем аздаблення. І калі вам хапае смеласці, то падобна кшталту рэчы можна насіць нават у сучасным паўсядзённым жыцці, паказваючы сваю адметнасць, нацыянальную ідэнтычнасць і крэатыўнасць. Як упісаць беларускую традыцыйную світу ў сучасны паўсядзённы строй? Няма нічога складанага, паверце. Спадзяюся, мне ўдалося пераканаць вас, што світка гэта і арыгінальна, і прыгожа, і сучасна, і гістарычна, але самае галоўнае цёпла. Беражыце сябе, дбайце пра сваё. З вамі была Кацярына Ваданосава. Сустрэнемся ў наступных выпусках праграмы «Нітка зорка». Thank you.